Лясная навальніца. Піць, піць, дайце піць! То з аднаго, то з другога боку даносіліся ледзь чутныя галасы. Хтосьці жаласна прасіў аб дапамозе. Добрая фея лесу з болем у сэрцы глядзела, як на палянцы вянуць палявыя кветкі, засыхаюць ягадкі чарніц і малін. Нават яе лёгкія крокі не маглі схаваць храбусценне сухіх галінак і шолах пажоўклай лістоты, якая злятала са слабелых дрэў. Столькі дзён стаіць спякота. Сонца бязлітасна спальвае траву і лістоту дрэў, а неба не дае засмучанай ад смагі зямлі ні кроплі вады. Трэба ратаваць лес ад згубы. Я павінна знайсці дождж, цвёрда вырашыла фея. Яна выйшла на паляну і, махаючы над галавой тонкай ружовай шаллю, пачала склікаць лясных птушак. Ляціце ў неба і шукайце там цёмныя дажджавыя хмары. А калі знойдзеце, то скажыце, што я прашу іх паліць дажджом гэты лес. Нараспеў прамовіла добрая фея дзеля таго, каб птушкі добра зразумелі ўсе яе словы. О, наша гаспадыня, мы абавязкова прывядзём сюды дажджавыя хмары, праспявалі ў адказ птушкі і паляцелі ў розныя бакі чыстага блакітнага неба шукаць дождж. А ў лесе тым часам усё гінула. Кветкі апусцілі свае галоўкі, трава пажоўкла, чырвоныя сунічкі на палянках зусім засохлі. Усе расліны так заслаблі, што нават прасіць кагосьці аб дапамозе ў іх не было сілы. Са слязамі ў вачах фея глядзела ў неба, спадзяючыся убачыць там птушак і дажджавую хмару. Дзе ж яны? Чаму іх так доўга няма? Хвалявалася фея. Неўзабаве яна ўбачыла ў далечыні на ўзлессі маладое галчаня. Яно стомлена махала крыламі. Падляцеўшы бліжэй, галчаня села на галінку асіны і, вінавата апусціўшы галоўку, прызналася, што ўжо не ў сілах было ляцець далей, таму і вярнулася назад. Птушкі праляцелі больш за 100 міль і нідзе не бачылі нават маленькай дажджавой хмаркі. Але яны абяцалі абавязкова знайсці дождж, казала галчаня. Якая бяда, заплакала фея. Яшчэ трохі і загінуць усе расліны. Дзе ж мае птушкі? Як жа дапамагчы лесу? Я дапамагу, грукнуў здалёку гром. Фея, пачуўшы яго водгаласы, ускрыкнула ад радасці. Чулі? Мы выратаваны. Да нас ідзе навальніца з дажджом. Тым часам над лесам падняўся моцны ветер. Ён раскідаў ва ўсе бакі сухую лістоту і галінкі, панёс да неба дарожны пясок. Потым з другога боку паказалася доўга чаканая хмара. Яна была вялікая, цёмная, амаль чорная. Напэўна, у ёй было вельмі многа дажджавой вады. Хмара падышла да самага лесу і ўжо хацела накіраваць на яго свае жыватворныя струменьчыкі, але тут умяшаліся гром з маланкай. Агністая страла працяла неба і без прамаруджання урэзалася ў зямлю. Грымнуў аглушальны гром, ад якога здрыганулася зямля. Гром з маланкай узбударажылі ўсіх, і нават засмучаныя ад смагі лісцікі і кветачкі павярнуліся ўгару, адчуўшы прахалоду, якая ішла з неба. І вось ужо на іх пасыпаліся, паляцелі велізарныя кроплі цёплага летняга дажджу. Кроплі падалі на лісце, на траву, на сухі пясок, на ягадкі і тут жа усмоктваліся ў іх. О Божа, нарэшце я памылася і напілася вады, радавалася палявая кветка. Гэтак жа думалі трава, лісце, дрэвы, кусты. І тут ужо не кроплі, а цэлыя струмені дажджу абрушыліся на лес. Яны намачылі яго ўвесь без астатку. Кожны, хто як мог, піў, піў, піў і не мог напіцца. Якія ж усе становяцца ненасытныя, калі іх доўга мучыць смага. Хмара вісела над лесам, пакуль не вычарпала ўсю сваю ваду, а потым непрыкметна сплыла. А ад вады, ад лістоты дрэў, пасвяжэлых і памаладзеўшых ад такога жыватворнага дажджу, паляцелі ў неба маленькія кропелькі ператворанай у пару вады. Паветра напоўнілася свежасцю, усе дрэвы, кусты, трава і кветкі, ад душы напіўшыся вады, разагнулі свае спінкі, паднялі галоўкі да неба. Так і стаяў напоены вільгаццю лес, здзіўлены ад такой нябачнай дабрыні, баючыся паварушыцца, каб выпадкова не стрэсці з галінак і лісця астатнія кропелькі дажджавой вады, ён ціха-ціха спяваў самую вясёлую ў свеце песеньку. Гэта шчасце было такім вялікім, што лес нават не змог адразу заўважыць яшчэ адной радасці, якую яму падарыла неба, дзівоснай па прыгажосці вясёлкі. А яна, асвятліўшы сваімі далікатнымі фарбамі ўсё неба, ласкава глядзела на свет, быццам кажучы ўсім: «Любуйцеся мною, любуйцеся і будьце шчаслівыя».